О, Галька, уже трошкі пацяплела, можна ўжо не надзявацца. А я во гляжу, ты нешта не прыбралася зусім. Чаму ты так? Так я ж табе казала, што ходзіш абассаў быў, стаяў мне тут смярдзеў бацька твой, так я яго спаліла ў А не печы. твой, не. Толькі мой. Не, толькі твой, Но. не мой. У мяне свой быў бацька. І Так бацька, можа і ты дзед, і тут ўсё. вон другога пацэпіш, расійскага. Дык я табе і расійскі мне на хулера надо. Але я табе скажу, хацела ж ужо купіць, председателька ж застаўляе, дык нема на почце, нема во. Дык я думаю, к чаму гэта, можа, власть зменіцца, можа, ўжо праўда, ўжо Расея скора, ўжо і гэты твой не вешаю гэту трапку расійскую, можа, скора павесіць ужо над Што сельсаветам. тут трапка, што там трапка. Ну, Не цэняць яе казаў мой гэты твой уже ніхто. сваяк, што кватэры купляюць, скупліваюць ужо расейцы гэтыя ў Менску гэтыя і едуць усё ж з Расеі, там цірнета нема. Вот што. Кватэры, Галя, халера іх бяры, а вони зямлю ўсю скупліваюць. Але ж, Ну як так, га? але ж кажуць, што недовольныя. Ужо ж ехалі ж, думалі, тут только ўжо сказачны край такі, а цяпер ужо абсіраюць, кажуць, і тое мне гэтак, і тое не так, усё. А як на хулера слухалі, па тэлевізору слухалі, што рай тут так у І Беларусі. кажуць, Хай знаюць. беларусы ўжо не тыя. Калі кінеш бумажку, ўжо ім не ўсе скажуць. Ну, дык будзе- Чаму ты кінуў? Ну, дык Як вот у я табе сваёй Расіі. не кажы гаўно, забулдыгаў гэтых наедзець. А Ай, калі наедзе на сваёй машыне на тратуар, во, як кажуць, як устануць усе, я тоже чула. Во. Ну, а якая ж там культура? Ці помніш, як стаялі ў 22-м, алкаши, пілі только і сралі на вуглах. Якая там культура, гаўно. Можа, культура там засталася, Галя, а к нам сюды алкаши прыехалі, можа, і І такое. казалі, уже чула я по телевизору, уже аж по телевизору сказали, что у Путина рейтинг упал. Вот. Упаў. Упал у Путина. Вот что. Казаў, уже ж, слухай, яны ж уже поднялись, там стало дрэнна жить, и поднялись гвалту, уже ж поднялись троху, морды подняли. Уже Рейтинг. Не, морды подняли, не стоять уже на коленках. А я кажу, Ну, так стары уже ж не стаіць. Ну, мусіць. Ай, ты ўсё про сваё, І рэйтынг ты баба упаў ты уже. неужываная. Нема там ужо там чаму і падаць, поўна, о, гэты ужо там, як у арбуза адсох кончык. Я про другое кажу, я кажу про тых расіянаў. Чаму вы тады, як вайну пачыналі, не паднімаліся, не крычалі, што так дрэнна хулера вайна? Тады білі сябе ў грудзі, казалі, мы, Расія, мы ўсіх заваюем. Вялікая Мы их, краіна. что нам там за 3 дні, за 3 дні, тады ж довольные были уже, бились у грудью, уничтожать надо, кричали украинцы, с малых деток починать, а теперь уже рабусь, бо хуёво жить стало самим, паскудство не нации, ай, фу, не хочу, как. Да, Галя, столькі ж мужикоў полягло, а? Вон, кажуць, едзеш Дурні, на хай. все на кладбище Не лежаць. жалею они, дурняў это. На хулеры ішли? Яны што ішлі? Яны ж за грошы ішлі. Яны за гэтыя мільёны ім дурням паабяшчалі, яны ішлі ўжо за грошы людзей забіваць. Так што гэта? Людзі ці Так што? давалі ж Ау. лады, Паскудство, ну. пельмени тыя давалі, Ну, поза пельмени шли забивать людей. мясорубки. Нинка, не дури мне голову. Ты б за гроши пошла, забила б человека. Я б нигде не забила человека Я за б, Галя, гроши. забіла толькі б у сваёй хаце, калі б ён прыйшоў Во, ко мне. во, Во б забіла. во, так і я пра што кажу, каб да мяне ў хату прыйшоў бандит, і я б яго віламі пагнала. Ну. А то ж пошли ў чужую краіну забіваць за грошы, паскудства, не людзі, кажу, фу. О, попали якраз на эту Россию. Ай, глядзі, гэты дурань Салаўёў равець ужо. Гэты ужо ўсіх хоча знішчыць. Знішчыў, ён ужо Еўропу, Амерыку знішчае, Ізраиль усіх. ужо, ну, Ну, Америку. Самому казалі Израиль, так это же он же сказал, что я еврей, а я ему прислали посылку, уже кусок кожи, казалі, прышый сабе, не хулера, ты не еврей. Куды? Куды? Туды, дзе абразаў, во куды. А, Ой, слухай, вон. Ох, нехта разумны. Ну. Дорогая моя любимая девочка, я старше, я могу так говорить. Я обращаюсь к тебе. Да, к выдающемуся медиамагнату, блестящему военному журналисту, потрясающему писателю. Но, кроме всего прочего, к человеку такой души и такого сердца, что невозможно смотреть на тебя и не любить тебя, не восхищаться тобой. А каго гэта ён кажа, любимая девочка моя? А, Симонанихе гэтай прызнаецца во ў любви. Слухай. Ну так, Галя, что ты хочешь? Яны ж на одной работе Работы работали. Пара, ну гэта Ну, ж. можа, і пара, ну. Ну, То і уже он ляжыць. А і тут, можа, і пара. Лыжы строіце. А во і нам уже адказваюць, глядзі. А во і на, во, слухай. Лысенька, кажуць, што хварэеце, я ж думаю, што не. Маніць, Маніць, мусіць, пэўна, ну. піярыцца гэта, каб ужо пра яе ўсе забываюць, так надо ж нешта прыдумываць. Ёсць жа ж гэткія людзі. И сейчас я строю такой стеклянный, как саркофаг, что ли, или не знаю, как это назвать. Вот пока его прах рядом со мной на прикроватной тумбочке, потом нас и мой прах, и его прах я попрошу перемешать, поставить в этот саркофаг. И мы там будем с ним под пиней. Прах гэтага мужика ў урне, спіць з ім, во. О, Не понимаю, так с кем а яна, ці можна ж так? Так с кем яна спіць, я не понимаю. Ці з Салаўёвым, ці з прахам з гэтым, не разумею я. Кажуць, во, с прахам стаіць на тумбачке і спіць з прахам. Дурная яна ці разумная? Можа, трохі здурнела. Не знаю, можа, здурнела, можа, у психушке, можа, галава ў яе хворая, бо, глядзі, выйшаўшы як з дурдома, во. Слухай, а гэтаму ж, ці помніш ты, бацьку ж падарылі гэтую урну такую у КНДР, гэта, толстых Ну, гэтых, такую ну, красивую, целым Галя, портретом. с двумя ручками. Ну, так вот там тоже будет прах, пэўна, ягоны, дык хто ж з ягоным прахам будзе спаць, вот невядома, з гэтай урнай? Качаніха ці хто? Ай, гэта мусіць будзе, што ж чытала, баба, як яе? Ярмошина, во. Борщ варила. Во, гэта ж яго любіць аж на шлыткі ссыць. Так яна А можа. Лидочка, Лидочка. Лідачка. Ай, гэта ж яна тады была ей безответная любовь. Можа быть, Галя, можа А можа, Мансандра ягоная? Она молодая забудется, а Лидочка до смерти будет. Як і яны, Галя. А вот невядома Умку, як ён пам тоже спалюць разам з ім. Бо глядзі, як сядзяць, гэта я глядзела недзе на футболе, сядзяць ім дзеўкі, ўсё гэта ягоныя, як кажуць, гэтыя арбузніцы, але ніхто радам не сядзіць, Умка сядзіць. Сабака гэта ягоная. Кала яго сабака сядзіць, а ўжо дзеўкі там падолу. Дык вот, я кажу, сабака важнее яму, чым бабы. Вот что. Так что не знаю я, кто будет. Напишите вы нам, кто Ой, будет спать Галя. с урной с прахом. Ой, Галя, а бабы казалі, ці чула ты? Гэты, які быў у Хабароўскі, у тым, які людзі выходзілі, ці помніш, можа, гадоў Ну, 5 ну. таму? Так казалі бабы, што далі яму 25 гадоў тюрмы. За то, что честно работал, да? Ну, людзі ж хадзілі, Ну, да людзі так доўга хадзілі. Ну, А тады сказалі канфіскаваць усё яго имущество. І жонку там, і маці, і дзяцей, Галя, выкінулі. А ў яго было 10 скацін гэтых сабак. А можа, там яшчэ хто. І раз гэта таксама имущество, то іх усыпіць. Собаку? Ну, мусіць, тых жывёл. Во А. як, Галя. Так, а, Бабы казалі. Так а что яны? Яны ж у наглядзе, як яны кароў палілі, як людцы плакалі, галасілі, Ой, коровок як гора палілі, было. сволочи. Я Ай, так іх говно. разумею, я сама плакала. Самих бы их спалить. А вот я глядела, І як кажуць, черти ужо горять. нічога нема. Паскудство. Бабы казалі, можа, быў заказ з якога супермаркету. А. О. А я ще, слухай, а я ж у тебе забылася, что сказать, звонили тоже мои, и тоже поругалися. Ай, учора злая была, поругалася, послала на три буквы, гаўно. Тоже, чаму гэткая родня у меня долбоёбы, я не знаю. Кажуць, что это ж неяк было прадпрыяцце, яны рабілі раней медицинское гэтае оборудование. Так уже, может, Швабы, во, ОАО «Швабы», во. І ўжо ж яны цяпер ужо ўсе знаюць, і ўжо украінцы даказалі, і ўсё, што там яны робяць на Маскву, на абаронку, робяць гэтыя, оружие робяць для Москвы, ну. І ён сам знает, кажет, я кажу: «А ты ж на хулера, ты собака, ты ходишь на эту работу?» А ён говорит: «30 гадоў раблю, куды мне деваться, пенсия скоро». Вот тоже за грошы, погляди, что не собака, ён робіць, знает сам, сволочь гэткая, что робіць гэта оружие и все равно ходит на работу. А что ж, надо семью кормить, пенсия скоро, где ж ты работу найдешь? А во, Ну, Галя, гаўно. а як яно? О, як яно? Швабы нейкі, швабы, Швабы. Швабы, ОАО, А вот. дзе яно, якім горадзе? А яно ўсюды мусіць ёсць, вот. А, І філіялы. філіялы гэты, і ўсё яны робяць ужо ўсё, і знаюць самі, А што ці ж робяць. патрэбна Ну. гэтая, уже ж, мусіць, і не патрэбна гэта медицинское оборудование. Конечно, на хулера яно, карен у іх у гэтым, у больнице только клизмы ды градусник. У нас Конечно, тут. у нас у них Вот хулера ты не нема. хварэй. Ну, а яны робяць во на абаронку, на Россию, а тады гэтыя робяць гэта оружие, а тады людзі пазаўчора, мусіць, бомбілі, і Кіев бомбілі, і ай, ўсё там столькі гора, столько Ой, людей Галька, у погибло, столько У дзет. мяне тоже один хваліўся родственничек. 2000 даляраў зарабляе. Ну, а табе гэтыя грошы, каб табе паперу горла сталі. А другі мой гэты, яшчэ тоже ж пляменнік гэты прыязджаў з паставу, той дальнобойшчыкам робіць, на Еўропу ездзіць. І мне ў грудзі б'ець: «Я за Россию, за братушек, хуюшек», кажу, а якого хулера ты ў Еўропе робіш? І Лукашенку хваліць. Я кажу, мне Лукашенко, кажет, дает работу, можно в Европу ездить. А якого хера ты тут не робишь у Лукашенки? Семью кидаешь, едешь. Так ён ему Лукашенко добрый. Ай, чаму яны такія дурныя? Галя, а яшчэ бабы казалі, што нейкага во гэтага такога дальнобойшчыка, яго ж, ён вярнуўся з той кадэнцыі, мусіць, так, і яго пасадзілі. Недзе нешта лайкнуў, можа. Ну, Можа, і не па шкода. п'яні дзе. Ну і хулера з ім. Хай, Ну, як? хай гаўно. А можа, того дальнобойшчыка посадили по-другому. Можа, ён там про гэтых геяў што лайкнуў. Глядзі, што я прачытала сягонніка. Глядзі, што будзе у нас, законы новыя прынялі. У Беларусі стала злачынствам прапаганда гомасексуальнасці, бяздзетнасці і змену полу. Во, глядзі, ці чуеш што? І цяпер будуць штрафаваць. А при чым тут бяздзетнасць? Ну так яна бяздзетнасць, калі мужик з мужиком, так где семя браць? Или кому яго даваць? Слухай, во, сёння падпісаў законы Кола Александр Лукашенко. Штраф за прапаганду гомасексуальных адносінаў, змены полу, педафіліі, бяздзетнасці складзе до 900 рублёў. А калі будзе тычыцца непаўналетняга, до 1350 рублёў. Але могуць і адправіць і за краты. Во, дык што ж яны раўняюць гэтых з педафіліяй бяздзетнасць? Ну, зраўнілі, хер з пальцем. Бяздзетнасць табе дадуць і за педафілію. Педафілію, ты подумай, за педафілію надо садить пожизненно. Ну, а яны зраўнялі. Ну, А я во, Галя, думаю, ой, я ж к табе хожу. Мусіць, кожны дзень, ну рэдка калі не хожу, каб во, к табе пабачыць цябе. Ну, А гэта ёсць гомасексуальныя связи ці не? Ну, як точно, а як придумаюць і скажуць, што мы з табой любоўніцы, Ой, і всю пенсию отдадим. Во! Надо срочненько мужика шукать. А за бездетности будем мы платить. Невядома. Не, мусіць, за бяздзетнасць не будзем. Мы ж я уже з тобой як старыя тыя, помніш, як казалі, клоакі. Ой, не знаю я, але я говорю, во, якое што робіцца. Ужо, ну, чалавек же ж сам. Павінен рашаць, хочаш ты рожаць, баба, ці не хочаш ты рожаць. Як з якім, з кім з гэтымі алкаголікам. Вон Ванькава нарадзіла чацвярых. Ганяй, ідзі яе і рабяць з А алкаголем. калі Ну, баба не можа? Ну, а калі не можа, і все роўна, і што ей Што будуць ей тады? за ў тюрму, што гэтага педафіла які. Педафілы ж это што дзяцей сільнічаюць. І адзінакава закон, слухай. Якія Ай-яй-яй. дурні пісалі гэты закон, Галя. Глядзі, мы з табой загрымім пад тыя, як той казаў, фанфары. Не кажи. А за прелюбодейство ці будзе? Ты глядзі, а як ён без рука той сам зрабіў гэтага Колю? Хто яго матка? Ніхто не ведае, хто матка. Ты што? Тоже надо Ну, толькі судзіць. кажуць, Ну. і кажуць. Ну, Можа, якая тая Машка? Да не кажуць. Ну. Вон як у Кадырова. Што- І он з любоўніцамі, а ён сказаў, што я і всех дадому заве. І ты гэты у медалях, і гэта не яе сын, казалі. Да. Да. Вот усё ты знаешь, бабы, Бабы ну, казалі. бабы ўсё знаюць. Дык аўталаўка ж доўга не едзе, во, калі собяромся, дык усё пасядзім, во. Дай вот паглядзім уже по-нашаму, можа, скажуць пра гэта, што про этот закон новый, кого штрафовать будут, а кого садить, непонятно. Можа, і мы попадёмся, Галя. Не, гэта во, гэта ён недзе дзе гэта, палядзі, паехаў у рыбхозе ў нейкім, палядзі вон. Ну, вон, глядзі, гэтат нейкі там эксперыментальны. Казалі, што ён ім недавно даваў у плечы за тое, што расходовали нецелесообразно грошы бюджэтныя. Нейкі прыдумалі камбікорм, а ён не апраўдвае. Дык этот, глядзі, вон жарыць камбікорм, глядзі. Небольшой специалист. Даже вот посмотрите, вот За рыба за. Да. Он вкуснее пахнет. Я не буду скрывать, вот даже так для демонстрации, вот даже съем, честно. Не надо есть. Ну, один съем. Что не хватало? Карпом станешь. Шулейка, давай пусть шулейка. Потом на ДНБК спишут то, что съел. Жарыць, вы бярыце, жарыць, паказаць, што добры. Так мусіць, ён, Галя, я сам як тая рыба. А во. Дык а гэта даже ж Лукашенко кажа, ты ж ужо не еш, а то карпам стань. А можа, Галя, ні рыба, ні мяса. Так яны ўсе каля яго ні рыба, ні мяса. Ну. Дамоў занёс ты камбікорм, каб сям'ю карміць. Ой, смеху варта, милая ты моя. Гэтак во, Таму надо ж, і жарэць его. надо ж во якія халугі. Скажуць, зямлю будзе жраць, скажуць, гаўно за ім будуць жраць скора. Ну. А гэты, пэўна, тоже, Азаронак, пэўна, свіны камбікорм есть, бо на свінюка стаў похожы. Во, які, як Нешта пакажуць, ён- во гэткая Нешта морда. ён маўчыць, Галя, пра тыя связі гомасексуальныя. Можа, ён тут что-то нечисто, не Ян тоже женаты. бабы не мает всё. Я тебе кажу про комбикорм. Ты помнишь, недавно хрукал по телевизору? Азаронак Ага, точно ну, нажраўся я комбикорму, смеялася. свиного нажорся и хрукал тады. О, Ну, во, вот чым іх там кормят, а што ж? Комедии не надо. Што ад тумкі застанецца, чаго як і галодныя гэтыя прапагандоны, дык ён тады ім камбікорму сыпанець. Ай, гаўно. Не хачу ўжо глядзець. Пойдзем на двор. Семак Пойдзем. паплюхаем, глядзі, сонейка якое, скоро надо будет бульбу ўжо выносіць, каб прарасла. На вуліцу цёпла. Уже после Ну. мая мусіць будем садить. Я тоже вядры два посажу. І казалі, параду не будзе у маі, во. Во. Путін зассаў. Вот.